Аб сваім жыллі ў сям'і Дзернавых мараць даўно. У пары падрастаюць трое сыноў – Арцём, Дзяніс і Жан. Бацькі жартуюць, засталося толькі пасадзіць дрэва і пабудаваць дом. І мара здзейсніцца. Разлічваць выключна на свае сілы не прыходзіцца. Сямейны бюджэт сціплы. Все равно это намного подспорье лучше, помощь для многодетных. Потому что так идти строить по коммерческой стоимости, это, ну, я не знаю, нереально. И никто не даст, например, тот же самый кредит. Например, один я работаю, получаю, грубо говоря, ну, $500 на наши деньги. То есть в банках никто не даст кредит на строительство какого-то либо жилья. Усяго на рэалізацыю указу нумар 240 з рэспубліканскага бюджэту плануецца выдаткаваць 135 мільёнаў рублёў. 20 з іх на Брэсцкую вобласць. Категории граждан, которые претендуют на государственную поддержку, те, которые были в 13-м указе. Основные из них – это многодетные семьи, значит, сироты, инвалиды, афганцы, чернобыльцы, значит, граждане, проживающие в населенных пунктах до 20 тысяч населения, ну и ряд иных категорий граждан. Молодым и многодетным семьям и детям-сиротам будет погашаться также и часть основного долга. Вот, многодетным семьям, значит, имеющим четверых и более в полном объеме, вот, ну, а иным категориям там, в процентном соотношении от 10 до 30%. Калі ў сям'і трое дзяцей, субсідыя на пакрыццё асноўнай пазыкі складзе 95%, 4 і больш – 100. Разам з тым прадугледжана дапамога ў пагашэнні працэнту па крэдыце. Пры гэтым субсідзіраванне на набыццё кватэры альбо дома новым указам не прадугледжана. За гэтыя сродкі можна будзе пабудаваць альбо рэканструяваць жыллё. Новы указ будзе працаваць паралельна ўжо існуючаму 13-му. В рамках 13-го указа, естественно, предусматриваются условия, которые были многодетным 40 лет под 1%, а здесь сроки кредитования, учитывая, что это ресурсы банков, сокращены наполовину. То есть сегодня Беларусь банк и Агробанк будут предлагать кредитные ресурсы сроком на 20 лет. Соответственно, платеж по процентам, да, будет, естественно, немного выше, чем то, что предлагалось бы в рамках 13-го указа. Поэтому у гражданина будет выбор: либо идти по 240 указу, вот, либо ждать льготный кредит в рамках 13-го. У якім парадку субсідыі будуць разлічвацца і механізм выкарыстання указа зараз дапрацоўваюцца. Канкрэтны алгарытм дзеяння сям'я Дзернавых ужо атрымала. Патэлефанавалі з выканкама і запрасілі на кансультацыю. Такі парад, гавораць спецыялісты, з усімі, чыя чарга на падыходзе. Што датычыцца семей, якія прэтэндавалі на дапамогу дзяржавы ў пагашэнні камерцыйных крэдытаў на жыллё, то зараз у адміністрацыі прэзідэнта і ва ўрадзе разглядаецца пытанне па прадленні 585 указа для ўсіх тых, хто ўжо пачаў будаўніцтва. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».